Ці чакаць чарговай хвалі эскалацыі паміж Менскам і Кіевам? Наўпрост спыталі пра вайну і падтрымку Лукашэнкі. Інтэрв'ю Арыны Сабаленкі часопісу «Тайм» выклікала хвалю дыскусій і крытыкі. Сабраць дзіця ў школу і не збанкрутаваць. У колькі абыходзіцца беларусам пакупкі да 1 верасня. Гэтыя ды іншыя тэмы ў сённяшнім аб'ектыве. З вамі Юлія Лабанова, вітаю спадарства і запрашаю. Кіеў пакуль не бачыць пагрозы паўторнага наступу з тэрыторыі Беларусі. Гэтак у Дзяржаўнай памежнай службе Украіны выказаліся пра фармаванне новай дэсантна-штурмавой брыгады каля Гомля. Разам з тым, украінскі маніторынгавы канал «Аперативный информ» паведамляе, што на Гомельшчыне зноў працуюць як мінімум 2 ретранслятары, якія Расія можа выкарыстоўваць для кіравання ударнымі дронамі «Шахет». Уладзіслаў Корсак працягне. Прэс-сакратар Дзяржаўнай памежнай службы Украіны Андрэй Демченко заявіў учора, што Кіеў не бачыць прыкметаў падрыхтоўкі Беларуссю наступальнай аперацыі. Заява была зробленая ў кантэксце фармавання беларускім бокам 37-й асобнай дэсантна-штурмавой брыгады, якую плануюць размясціць недалёка ад Гомля. З 2022 года пэўныя падраздзяленні Беларусь трымае па кірунку нашай мяжы. Невялікая колькасць. Адбываецца іх ратацыя. І вось, уласна, калі адбываецца ратацыя, яны зноў жа робяць акцэнт на тым, што яны ўзмацняюць. Хоць, па сутнасці, проста замяняюць тыя падраздзяленні, якія былі, і заводзяць новыя. Фактычна, не варта цяпер чакаць, што гэта нейкая сіла, якая можа там стварыць пагрозу нашай краіне. Аднак рызыка далейшага абвастрэння застаецца. Стварэнне брыгады на мяжы з Украінай – гэта відавочная правакацыя, каб адцягнуць увагу і войскі Украіны уласна ад зоны баявых дзеянняў. Але Украіна слушна і не мусіць публічна надвесціся на правакацыі, калі яе відавочна правакуюць. Да таго ж, паводле украінскага маніторынгавага каналу «Аперативный информ», днямі зафіксаваная праца рэтранслятораў у сістэме межсувязі. Гэты фармат дазваляе расійскім беспілотнікам падтрымліваць сувязь з аператарамі на вялікай адлегласці і карэктаваць маршрут. Тыя ж крыніцы паведамілі пра расійскі беспілотнік, які знаходзіўся ў беларускім небе, а пазней пераляцеў ва Ўкраіну. Учора жыхары Віцебску, Бешанковіча, Сянна, Старых Дарог і Бабруйску сапраўды чулі гук дронаў. У сітуацыі з рэтрансляторамі я увогуле асабліва тут не бачу вялікай суб'ектнасці Менска. То бок, мне здаецца, Расія, якія хоча рэтрансляторы ставіць і лёты сваімі дронамі праз Беларусь, а Украіна, выбачайце, хіба што якія хоча рэтрансляторы і знішчае. Канешне, гэта абсалютна безадказныя паводзіны Менска, што фактычна хто хоча, як хоча, ваюе на беларускай тэрыторыі. Гэта можа вельмі дрэнна для Беларусі скончыцца. Кіеў пакуль афіцыйна не пацвердзіў, што рэтрансляторы зноў запрацавалі. Новых ультыматумаў Лукашэнку не выстаўлялі. Аднак пра тое, што працу рэтранслятораў маглі аднавіць, сведчыць і абвяшчэнне ў ліпені мабільным аператарам МТС тэндару на рамонт мабільнай базавай станцыі ў вёсцы Тоніш Лельчыцкага раёну. Паводле флагштоку 39-метровая вышка магла быць пашкоджаная ў выніку удару па ёй беспілотнікаў. Білорусь має час, щоб демонтувати це обладнання. Уладзімір Зеленскі раней заяўляў, што рэтрансляторы ў Беларусі, якія дапамагалі Расіі наводзіць дроны на ўкраінскія цэлі, спынілі працу з 22 чэрвеня. Пры гэтым Зеленскі прызнаваў, што Кіеў не ведае, ці дэмантавалі гэтыя прылады фізічна. Уладзіслаў Корсак, Белсат. Украінскі прэзідэнт Уладзімір Зеленскі пацвердзіў, што ЗСУ ударілі ракетамі «Фламінга» па расійскай Самары. Цэлю удару было ракетна-касмічнае прадпрыемства «Прагрэс», якое ўваходзіць у структуру Раскосмасу. Паблізу яго завод «Авіякор», дзе рамантуюць і мадэрнізуюць самалёты. Тэлеграм-каналы паведамляюць, што пад удар мог трапіць і аэрадром Саваслейка. Там базуюцца самалёты МіГ-31, здольныя несці крылатыя ракеты «Кінжал». Улады Самарскай вобласці пацвердзілі атаку, але не назвалі прадпрыемства, якое пад яе трапіла. Падчас атак Расіі па рэгіёнах Украіны загінула сама меней 2 асобы. У Днепрапетроўскай вобласці пасля трапляння ў шматпавярховы жылы будынак загінула 3-месячнае дзіця. Яшчэ 11 чалавек былі параненыя. А ў Запорожскім раёне загінуў 32-гадовы мужчына. Там пад удар трапіла сельгастэхніка, якая была на ўборцы ўраджаю.
На беларуска-польскай мяжы нарастаюць чэргі. Згодна з інфармацыяй ад Дзяржпамежкамітэту Беларусі, толькі на пункце пропуску Берасці выезду ў Польшчу на 18-ю гадзіну чакалі 1330 легкавікоў і 65 аўтобусаў. Праз доўгае праходжанне мяжы перавознікі ў сваіх тэлеграм-каналах папярэджваюць пра перанос рэйсаў аўтобусаў. Затрымкі расцягваюцца на некалькі гадзінаў. У той жа час на двух пунктах пропуску ў Градзенскай вобласці Брузгі і Бераставіца у чарзе з беларускага боку чакалі 130 і 46 аўтаў адпаведна. Аўтобусаў у спісе чакання там не было. Анджэй Пачобут ізноў выказаў намер вярнуцца ў Беларусь на пачатку верасня. Пра гэта журналіст і былы палітвязень заявіў у інтэрв'ю польскаму выданню «Тыгоднік Падхалянскі Еден» у YouTube. Пра рашэнне Пачобут тлумачыць тым, што Гарадзеншчына ягоная радзіма, і ён імкнецца быць са сваёй супольнасцю. Пры гэтым журналіст расказаў пра апытанне ў Польшчы, 80% удзельнікаў якога не лічаць рашэнне вярнуцца правільным. Анджэй Пачобут – журналіст, публіцыст, адзін з лідараў польскай меншасці ў Беларусі. Яго затрымалі ў сакавіку 2021-га, а амаль праз 2 гады асудзілі на 8 гадоў калоніі, звінаваціўшы між іншага у распальванні варожасці ды рэабілітацыі нацызму. На волю палітвязень выйшаў сёлета ў красавіку, пасля чаго яго вывезлі ў Польшчу. Вызваленне вынік працяглых намаганняў Варшавы, а таксама дапамогі ЗША, Малдовы і Румыніі. Сабраць дзіця ў школу і пры гэтым не збанкрутаваць. Такая задача паўстае для многіх бацькоў перад 1 верасня. Пакуль дзяржаўнае тэлебачанне сцвярджае, што сабраць першакласніка каштуе ад 120 рублёў, бацькі ў соцсетках паказваюць зусім іншыя чэкі. Мы параўналі справаздачы чыноўнікаў з рэальнымі цэнамі ў крамах і даведаліся, колькі насамрэч абыдзецца мінімальны школьны набор сёлета. Андрэй Суджыц. У жніўні дзяржаўныя медыі традыцыйна малююць карціну даступнасці і багатага выбару. Маўляў, дзякуючы рэестрам айчынных вытворцаў і рэгуляванню цэнаў, сабраць дзіця ў школу не складзе ніякіх праблемаў. На тэлеканале СТВ назвалі неверагодны дыяпазон поўнай экіпіроўкі ад 120 да 600 рублёў. Аднак прапагандысты ўзялі ніжнюю планку ў 120 рублёў на ўсё. Як змясцілася, застаецца загадкай. Каб даведацца пра сапраўдны ніжні парог выдаткаў, нашыя калегі з інтэрнэт-старонкі Белсату падлічылі кошт самых танных пазіцый на маркетплейсах Wildberries і os.by паводле афіцыйнага спісу Міністэрства адукацыі для першакласніка. Гардароб для дзяўчынкі, што складаецца са спадніцы, 2 блузак, сукенкі, швэдра, 2 параў калготак, вулічнага зменнага і спартовага абутку і формы на фізкультуру, абыдзецца мінімум у 260 рублёў. Гардароб для хлопчыка яшчэ даражэйшы. За 2 штаноў, 2 кашулі, швэдар, пінжак, набор з 7 пар шкарпетак, 3 пары абутку ды спартовую форму прыйдзецца выкласці сама меней амаль 360 рублёў. У сацыяльных сетках нямала відэа ад бацькоў, якія расказваюць, колькі ім каштуе падрыхтаваць адзенне до 1 верасня. Продолжаем собирать детвору в школу. В этих пакетах вещей на 900 белорусских рублей. Тут вещей только для моих 2 девчонок. Мне еще предстоит собирать хлопца. Ну вот я и собрала ребенка в школу, а по стоимости мне это вышло вот столько. Напишите, сколько вы потратили в этом году и где я переплатила. Пры гэтым у рэчаіснасці мала хто з бацькоў хоча апранаць дзіця ў няякасную сінтэтыку, якая разлезецца праз месяц. Таму некаторыя бацькі першакласнікаў у каментарах адразу арыентуюцца на 1000 рублёў. Да адзення дадаём канцылярыю, сшыткі, вокладкі, пенал з напаўненнем, фарбы, пластылін, паперу, заплечнік. Гэта яшчэ сама менш 200 рублёў. Калі скласці гэтыя лічбы, атрымліваецца, што мінімальны чэк толькі пачынаецца ад 500-600 рублёў. І гэта адпавядае максімальнай планцы дзяржаўнага тэлебачання. Да таго ж сем'і чакаюць дадатковыя выдаткі. Набыццё дапаможнікаў, аплата харчавання, якое з 1 верасня афіцыйна даражэе на 5%, плюс плата за карыстанне падручнікамі. Андрэй Сульжыц, Белсат. Работнікам Цэнтру алімпійскай падрыхтоўкі пад пагрозаю звальнення забаранілі прыходзіць на цырымонію развітання з легендай беларускага спорту трэнерам па фрыстайле Мікалаем Казекам. Пра гэта даведалася выданне «Наша Ніва». Загад не з'яўляцца на жалобнай працэсе атрымаў калектыў спартовага цэнтру, які Казека фактычна стварыў і праславіў на ўвесь свет.
Развітанне са славутым трэнерам прайшло ўчора ў Менску. Аднак правесці ў апошні шлях чалавека эпоху здолелі далёка не ўсе. Улады зрабілі ўсё, каб падзея прайшла непрыкметна, а дзяржаўныя медыі сыход легенды спорту цалкам праігнаравалі. Пад кіраўніцтвам казейкі беларускія фрыстайлісты заваявалі 8 алімпійскіх медалёў, 4 з якіх залатыя. У 2020-м трэнер выступіў супраць гвалту і за сумленныя выбары. Пасля гэтага яго адхілілі ад працы са зборнай. Арына Сабаленка сталася першай беларускай, якая трапіла на вокладку аўтарытэтнага амерыканскага часопісу «Тайм». Аднак пасля інтэрв'ю тэнісісткі гэтаму выданню у інтэрнэце закіпелі жарсці. Перадусім вакол выказванняў спартоўкі пра вайну ва ўкраіне і стаўленне да Александра Лукашэнкі. Падрабязней у наступным матэрыяле. Вокладка аднаго з самых вядомых часопісаў свету і зноў пытанні, ад якіх Арына Сабаленка традыцыйна стараецца трымацца як мага далей. У інтэрв'ю «Тайм» журналісты наўпрост спыталі беларуску пра вайну ва ўкраіне, на што тэнісістка зноў ухілілася ад адказу. Цытата: «Ніхто не падтрымлівае. Гэта так відавочна». А вось на пытанне, ці падтрымлівае яна Лукашэнку, адказ быў яшчэ карацейшы. «Я не хачу пра гэта казаць». Менавіта гэтая пазіцыя выклікала новую хвалю дыскусій у сацыяльных сетках. Крытыкі кажуць, сусветная слава яшчэ не азначае, што чалавек нешта робіць для сваёй краіны. Усё, што яна робіць, выключна для сябе. Нічым яна нам не дапаможа. Гэта найлепшыя словы, якія я магу напісаць пра гэтую асобу. А я дык зусім не ганаруся. Бліскучая спартоўка так, безумоўна, але да Беларусі гэта не мае аніякага дачынення. Умоўны Коул зрабіў для Беларусі больш за Сабаленку. І што, Коул праз гэта беларус? Арына робіць не для Беларусі, а для сябе. Як, уласна кажучы, і абсалютовая большасць паспяховых людзей. Не трэба прыцягваць беларушчыну за вушы. Але ёсць і іншы погляд. Прыхільнікі Сабаленкі мяркуюць, што яна і без палітычных заяваў застаецца беларускай, а ейныя выступленні на найбуйнейшых турнірах робяць Беларусь больш заўважнай у свеце. Вельмі станоўчая постаць Арыны, велізарная прэзентацыя Беларусі. Перамог Арыне і Беларусі. Жыве Беларусь! Яна беларуска і досыць робіць для Беларусі, проста не гарлапаніць на кожным куце. А цяпер пытанне да каментатараў: а што вы зрабілі для Беларусі? Колькі больніц, школ пабудавалі? Ну ці адкажыце, што вы пабудавалі ў Беларусі на карысць народу? Яшчэ ў 2023 годзе пасля матчу з Элінаю Світоліну на Ролан-Гарос Арына заяўляла, што, цытата, проста цяпер не падтрымлівае Лукашэнкі. Пры гэтым пазней тэнісістка неаднаразова падкрэслівала, што не хоча ўцягвацца ў палітыку і дэталёва абмяркоўваць гэтую тэму. 28-гадовая Сабаленка працягвае ўзначальваць рэйтынг жаночай тэніснай асацыяцыі. Беларуска ўжо 95-й тыдзень запар першая ракетка свету. На турніры, які распачаўся ў Сінсінэці, Арына стартуе з другого раунду. А ейную суперніцу будзе аўстралійка Талія Гібсан, яка ў сусветным рэйтынгу займае 65-е месца. Сустрэча адбудзецца ўжо заўтра. Руслан Ігнатовіч, Павел Алейнікаў, Белсад. Анамальная спёка ў Еўропе выклікала і небывалыя пажары па ўсім кантыненце. Цяпер у агні харвацкае ўзбярэжжа. Пад ударам стыхіі апынуўся турыстычны горад Омеш. Полымя хутка разагнаў моцны вецер, агонь дайшоў да жылых дамоў. Каля 1000 мясцовых жыхароў былі вымушаныя эвакуявацца. Без каментара. І ў Беларусі ідзе чарговая хваля анамальнай спёкі. Паводле прагнозаў сіноптыкаў, у нядзелю па Берасцейшчыне паветра можа прагрэцца да плюс 38. Агулам па краіне чакаецца ад 26 па паўночным захадзе да 33-35 па поўдні краіны. Акрамя таго, прагназуецца залівы з навальніцамі і шквалістым ветрам. Уначы без трапічнай спёкі. З заходам сонца тэмпературы падаюць да 8-14 градусаў. Пры гэтым вада ў вадаёмах не астыла. На рэчы яна ўсё яшчэ каля 20 градусаў, у Браслаўскіх азёрах каля 18. У рэчках басейнаў Прыпяці і Сажа да 20-22 градусаў.
На гэтым у нас усё. Дзякуем за ўвагу і будзем удзячныя за падтрыманне нашай працы лайкам ці каментаром, але дбайце пра ўласную бяспеку. Зычу гаспадарству добрых выходных. Да сустрэчы на Белсаце.